Доброго ранку! Усім салют! Рада вітати вас у нашому доброранку. Рады, што вы сёння сустракаеце раніцу разом з намі. Лесик, здається, ми давно нікуди не лятали. Хочеш зараз відправитися у подорожжя, Кася? А хто не хоче? Бачиш, Вероничка, усі глядачі згодні. І куди б усе хотіли адправіцца? На твой вибір. Але місце обов'язково повинно бути незвичайним, загадковим і цікавим. Ну, у тебе і пожадання, Кася. Нічого, Вероніка, я справлюся. Ось і видатно. Летим! Лесик, але ми нікуди не прилетіли. Криху цярплівасці, Кася. Спачатку адкажыце, ці чулі вы пра атракцыёны, якія называюцца лабірынты? Вядома, чулі, але я пакуль там не бывала. І я не бувала. Сябры, для тых, хто не ведае, растлумачу. Лабірынт – гэта прастора са складанай сістэмай дарожак і сцежак, з якой трэба самастойна знайсці выйсце. Думаю, гэта даволі проста. Ты спачатку паспрабуй, Кася, а потым будзеш гаварыць, проста гэта ці не. Дамовіліся. Давай, разумнік, вядзі нас па сваіх лабірынтах. Мы з Веронічкай з мега-хуткасцю з іх выберемся. Паспрабуйце. Пачнём з лабірынта Аскат Гарденс. Ён знаходзіцца ў Англіі. Выглядае прыгожа. Лабірынт пабудаваны з 4000 букавых дрэваў, вісячых мастоў і варот, з дапамогай якіх сад мяняе свой маршрут самым дзівосным чынам. О, тут так прыгожа і вельмі цікава. Блукаючы па лабірынце, можна сустрэць дзікоў і баброў. А што наконт выхаду, яго трэба будзе вельмі пастарацца знайсці. Здаецца, лабірынт сапраўды складаны. Нічога, разом ми справимося. І куди накіруємося далей? У люстэркавы лабірынт, які знаходзіцца ў Швейцарыі. Люстэркавы гучыць загадкава. Выглядае таксама загадкава. Лабірынт складаецца з некалькіх пячор, у якіх размешчана каля 100 вялікіх люстэркаў. Той, хто там апынуўся, вымушаны хадзіць з рукамі выцягнутымі наперад, каб не наляцець на чарговае люстэрка. Цікавая ідэя. Мне тут падабаецца. Таму што ты любіш у люстэрках глядзецца. Але тут не да любавання на сябе, Кася. Трэба ўвесь час шукаць выхад. Хопіць ужо смяяцца, разумнік. Вядзі нас далей. Добра. Цяпер я запрашаю вас наведаць лабірынт з ананасаў. І такі існуе, ну ідзі восы. Незвычайны лабірынт знаходзіцца на Гаваях і лічыцца самым вялікім пастаянным лабірынтам у свеце. Пабудаваны ён на ананасавай плантацыі. Цэнтр яго таксама вялізны ананас. Блукаць сярод ананасаў. Здорово придумано. Яшчэ на плантацыі можна пакатацца на ананасавым экспрэсе. Працягласць падарожжа на яркім чырвона-жоўтым цягнічку складае 20 хвілін. За гэты час экскурсавод раскажа дзівосную гісторыю ананасаў. Я і не думала, што лабірынты бываюць такія разнастайныя. Можна яшчэ пашукаць выхады з лабірынтаў у выглядзе каровы на полі ці партрэта Гары Поттера. Самыя халодныя лабірынты ў свеце складзены з лёду. Здорава, можна выбраць галаваломку на любы густ. О, ведаеце, а я стамілася. І голова у мяне ад вашых лабірынтаў крыху закруцілася. Патрэбны адпачынак. Кася, гэта ты на мультфільм намякаеш? Ну, вядома, і гледачы, думаю, таксама гатовыя мультик паглядзець. Лесик, а што гэта за канструкцыя? Лабірынт для мышанят? Магчыма, малыя змогуць там паблукаць, але зараз гуляць будзем мы. О, гуляць мы любім. Так, хто будзе пачынаць? Ты, Кася, як заўсёды захочаш быць першай. Не, няхай Веронічка пачынае, а я пагляджу. Хітруха ты, Кася. Добра, Вероніка, ты гуляеш першай. Што мне трэба зрабіць? Вось гэты лёгкі шарык трэба выдзьмуць з лабірынта. Давай, пачынай. Ну, яшчэ крышачку давай, Веронічка. Давай, ура! Ты
Ти малайчина. Як у тебе хутко атрымалася? Цікавая гульня. Можна прапанаваць яе сябрам, глядзець на секундамер і вызначаць, у каго хутчэй атрымаецца выдзьмуць шарык. Між іншым, гэтая гульня не толькі вясёлая, але і карысная. І ў чым яе карысць? Каб прыгожа штосьці расказваць, недастаткова ведаць шмат слоў. Неабходна трэніраваць дыханне, каб дагаворваць да канца доўгія сказы. А яшчэ можна перабудоўваць лабірынт кожны раз. Тады прыйдзецца адначасова дзьмуць і думаць, як вывесці шарык з лабірынта. Якую карысную гульню ты нам прапанаваў, Лесік? Давай, Кася, твоя чарга. Я абавязкова паспрабую, але потым. Баішся, што не атрымаецца, Кася? Да нічога я не баюся. Просто ўжо самы час глядзець чарговы мульцік. Ну, Кася. Мультфільм, сябры. А зараз... Мы не будзем працягваць гульню. Чаму? Таму што ў нас па плане цікавае знаёмства. Ты ж сам гаварыў перад пачаткам праграмы, Лесік, што хочаш нас з кімсьці пазнаёміць. Сапраўды. Прычым з высакароднымі асобамі. Ого, вось гэта прапанова. Лесік, ты ведаеш нейкую каралеўскую сям'ю? Можна сказаць і так. Здорово! Мы адпраўляемся ў палац. Не, на ўзлесе. Каралеўская сям'я там зараз адпачывае? Не, гэтыя высакародныя асобы заўсёды жывуць на прыродзе. Зацікавіў, Лесік, знаёмяць хутчэй. Лесік, гэта ж алені. Так, Кася, алені. А чаму ты назваў іх высакароднымі асобамі? Гэта не я прыдумаў. Жывёлы, якіх мы бачым, менавіта так і называюцца. Высакародныя алені. Вось яно што. Цікава, чаму іх назвалі менавіта так? Мне здаецца, дастаткова зірнуць на аленяў, каб пераканацца ў гэтым. Пагадзіцеся, пры даволі буйных памерах жывёлы выглядаюць грацыёзнымі, а перамяшчаюцца лёгка і плаўна. Сапраўды, а рогі на галовах аленяў нагадваюць кароны. Галінастыя рогі упрыгожваюць толькі самцоў, але ва ўсіх аленяў вельмі прыгожыя вялікія і выразныя вочы. Праўда. Цікава, а харчуюцца высакародныя асобы каралеўскай ежай? Ты здзівішся, Кася, але прыгажуны зусім не пераборлівыя. Алені з задавальненнем ядуць траву, лісце дрэў і кустоў. У іх меню таксама ўваходзяць грыбы, лішайнікі, ягады, арэхі, жалуды. Цікава, а што для каралеўскіх асоб галоўны ласунак? Многія дзеці і нават дарослыя любяць салодкае, так? За аленямі ўсё наадварот. Іх любімы пачастунак – соль. Звычайна высакародныя асобы ходзяць важна і павольна. Цікава, алені таксама няспешныя. А вось і не. Гэтыя жывёлы выдатныя спартсмены. Калі адчуваюць пагрозу, могуць развіваць хуткасць да 55-80 кіламетраў за гадзіну. А скокнуць алень можа на цэлых 9 метраў. Ого! Жывёлы бегаюць з хуткасцю аўтамабіля. Ой, Лесік, а навошта алень падымае на рогі такую вялікую палку? Кася, уяві сабе, так ён трэніруецца. Ого, і навошта? Самцы ўмацоўваюць мышцы, каб потым, калі спатрэбіцца, адбівацца ад драпежнікаў. А пасля трэніроўкі можна прыняць ванну. Значыць, алені яшчэ і аматары чысціні. Нічога не скажаш, высакародныя асобы. Лесік, дзякуй за цудоўнае знаёмства з каралеўскай сям'ёй. Сапраўды, гэта было не менш цікава, чым наведаць каралеўскі палац. Я рады, што вам спадабалася. Але добраранак працягваецца. Таму, Лесік, адпачываць рана. Давай, уключай нам і гледачам чарговы ранішні мультфільм. Добра, уключаю. А зараз час развітвацца. Але не сумуйце, добраранак заканчваецца, а цудоўны веснавы дзянёк толькі пачынаецца. Правядзіце яго цікава. Карысна. І самае галоўнае, весела. А нам засталося толькі дамовіцца пра наступную сустрэчу. Якая адбудзецца, як заўсёды, зранку у нашым добраранку. Не праспіце.